Люблю вітаць вясны спаткання. Яна, пакуль не ўдарыць гром, упершыню нясмела гляне пралескі сінім аганьком, а потым грукне ў шыбы хаты, паразмяце снягоў гарбы, пасля раскрые вачаняты панадазёрныя вярбы, растопіць лёд у рэчках сіні, запросіць птушак на палі. А там, глядзіш, ужо галіны загаманілі, загулі. А там праходзіць дні за днямі пад ясны прамяністы звон. Дубы зялёнымі рукамі браць неба цягнуцца ў палон. Да цяжка з небам ім змагацца, калі б яно было бліжэй, і застаецца ім спрачацца, хто зеляней, а хто сіней.